Прывітанне, гэта канал Свабода Прэміум. З вами прэзідэнт Дмітрый Гурневіч, а сёння са мной на сувязі дырэктар фонду спартовай салідарнасці Александр Апейкін. Прывітанне, Александр. Прывітанне. 26 снежня суд у Менску прысудзіў вас, Александру Герсменю, былую старшыню фонду, да 12 гадоў пазбаўлення волі, таксама канфіскацыі маёмасці, за заклікі да санкцый. Вы фактычна сталіся аднымі такіх з першых людзей, якіх у Беларусі завочна прысудзілі да турэмнага зняволення. Раскажыце ўвогуле, як адчуванне спачатку? Асабліва ніяк, ведаеце, ўсё гэта прадбачылася, было вядома загадзя. У нас жа былі інфармацыя, там свая інсайды свае ёсць. В прынцыпе, ўсё гэта было такое чаканае, не была такая сітуацыя, што мы усім нечакана неяк это ўсё адбылося. Не, ўсё уціскаецца ў гэтую логіку, якая адбываецца ў Беларусі. Таму, у прынцыпе, на працу, на нейкія штодзённыя справы ніяк не паўплываў на сам. Александр, не бачу тут нічого такого. Навошта, на вашу думку, увогуле спатрэбілася ўладам вось такая форма пакарання, як завочная? Таму што зразумела, што людзі, которые за мяжой, яны не могуць пацярпець ад гэтага. Ніхто вас не будзе, бадай, у Варшаве зараз лавіць і перавозіць у багажніку ў Беларусь. А гэта псіхоз проста. Это зразумела, што это робіцца толькі з мэтай людзей кагосьці напалохаць, неяк інфармацыйна так націснуць. Это такое, ведаеце, есть модное слово, ИПСО. Это чисто ИПСО. То есть психологичная операция? Конечно, да, на демократичное асяроддзе это чисто психологичная операция. Бо ніякага практычнага сэнсу это ж увогуле не мае. Займае даволі шмат часу для ўсёй гэтай сістэмы справаводства, для суддзяў і так далей. Фактычна ж гэта такі спектакль, ніякага сэнсу фактычна не нясе. Але з мэтай демократычнае асяроддзе трошки разварушыць, запалохаць і так далей. Ось такая мэта. Тому это просто, я лічу, што это просто психологічная аперацыя. Але канфіскацыя маёмасці можа быць балючай формай пакарання, таму што ўсё ж такі у людзей ёсць ці кватэры, ці нейкія машыны, яшчэ штосьці. Але, па-першае, да гэтага шмат хто ўжо падрыхтаваны, людзі, якія рабілі выбар у 2020 годзе, маральны, у прынцыпе, разумелі, што яны могуць страціць маёмасць. Тут шмат хто быў проста да гэтага таксама гатовы. І, па-другое, зразумела, што гэтыя прысуды, яны незаконныя. Бо, як толькі ў Беларусі уся гэта сітуацыя з дыкатурай і з прававым дэфолтам скончыцца, зразумела, што людзі змогуць вярнуць сваю маёмасць. Таму асабліва нікога такога разчаравання няма, бо ніхто не чакае, што гэта ўсё будзе надоўга, на дзесяцігоддзі. Усе ведаюць, все разумеюць, што зараз рэжым у такім гістарычным тупіке. І зразумела, што праз нейкі даволі кароткі час эта сітуацыя скончыцца, людзі змогуць вярнуцца і ў Беларусь, змогуць адмяніць свае прысуды, змогуць вярнуць сваю маёмасць. Таму усе даволі спакойна да гэта ставяцца. Ніякай тут панікі няма. А вас асабіста неяк закранула гэта пазбаўленне нейкай маёмасці? Што вас забралі? Нічога не забіралі, напэўна, не было нічога забіраць асабліва. Таксама дэталяў проста яшчэ прысуду не ведаю, тое, што там было на прапагандысцкіх рэсурсах, то і прачытаў, так асабліва не ўнікаў. Увогуле, не сачу, калі шчыра казаць, не сачу за ўсім гэтым працэсам, бо не ўспрымаў яго як нейкую падзею, не ўспрымаў яго як нейкую легітымную такую з'яву. Гэта, я кажу, ніяк асабліва не кранала, ніяк увогуле і на працу мою асабістую, і на працу фонда, гэта ніяк не адбілася. Тым не менш, падчас гэтай працэдуры вам дасылалі ўвогуле нейкія, я не ведаю, нейкія лісты, магчыма, ці вашым сваякам, ці месца, дзе вы прапісаны, або былі прапісаны. Яны ж мусілі неяк кантактаваць, выклікаць вас у суд, магчыма. Была гэта адзіная, здаецца, позва ў суд. А больш нічого не было. Нават адвакаты не спрабавалі звязвацца. То бок нават не было вашага адваката на працэсе, так? Можа, і быў, я не ведаю. Я кажу, там гэты працэс быў цікавы толькі з аднаго пункту гледжання, і мне здаецца, менавіта за гэта потым зрабілі працэс зачыненым. Это тое, што ўсплыла, што Еўрапейская федэрацыя веласпорта фактычна злямзіла 200 000 еўра у Беларускай федэрацыі веласіпеднага спорту. Злямзіла? Тлумачце тым, хто не ведае.
Ситуация такая, что у 21 году у чэрвені повинен был пройти чемпионат Европы по велоспорту на треке. И Белорусская федерация велосипедного спорта заплатила унесок 200 тысяч евро за проведение этого чемпионата Европы. И вот Европейская федерация велосипедного спорта, она этот унесок не вернула. А Федерация велоспорта и Белспортзабеспечение, они поспробовали этот унесок как бы повесить на нас, с Александром Герасименем. Але ситуация такая, что УЕК, это Европейская федерация велосипедного спорта, и она адмяніла вось гэтае мерапрыемства з фармулёўкай за лагістычных цяжкасцяў. Дык прычым тут мы да лагістычных цяжкасцяў. Вы альбо адмяняеце за парушэнне правоў чалавека, тады можна не казаць, што вы скосна на гэта паўплывалі. А калі вы даеце фармулёўку за лагістычных цяжкасцяў, то гэта фактычна форс-мажорныя абставіны. Пры іх, дарэчы, якраз такі унёсак вяртаецца. Але ведаючы добрыя стасункі Беларускай федэрацыі велосипедного спорта і Еўрапейскай федэрацыі, і Еўрапейскага велосипедного союза, я выдатна разумею, што з гэтымі 200 тысячамі еўра ўвогуле сталася. І трэба улічваць, што і старшыня Федэрацыі велосипедного спорта Наталья Целінская ў той час уваходзіла у выканкам Еўрапейскага велосипедного союза. Таму таксама удзельнічала ў гэтым рашэнні. Это такая, это адзіная цікавая гісторыя. А ўсё астатняе так. А што могло стацца з гэтымі грашыма? Мне, конечно, няма, і у нас няма ніякіх доказаў, але ведаючы іх шчыльныя стасункі прыватныя і з кіраўніком Еўрапейскага велосипедного союзу Энрыке де ля Каса, які неаднойчы прыязджаў у Мінск, яны там кажуць, не одну каністру коньяка выпили разом. Я разумею, что сталося. Власне. Александр, вось фармулёўка гэтага артыкула, паводле якога вас Александр Герасименю судзілі, гучыць як заклік да санкцый. Але па сутнасці, вы ж заклікалі да санкцыяў, так? Мы не можем закликать до санкций, мы можем только давать информацию о порушениях, якія мелі месца быць у Беларусі, порушениях датычна парушэнняў правоў спортсменаў Беларусі. То бок мы не закликаем до санкцый, не закликали, мы только фіксавалі вось гэтыя парушэнні і дасылалі інфармацыю об гэтых парушэннях у адпаведныя інстытуцыі. Вось і все. А мы ж не можем уплываць на санкцыі. Это ж даволі такі як бы распаўсюджаны міф, што беларускія суб'екты могуць уплываць на санкцыі. Санкцыі прымаюць альбо заходнія краіны, альбо там міжнародныя інстытуты прымаюць за парушэнне сваіх статутаў. Вось што тычыцца як бы спартовых санкцый, бо гэта ж санкцыі, якія прымаў міжнародны алімпійскі камітэт, іншыя арганізацыі, але яны прымалі менавіта на падставе парушэння сваіх уласных статутаў. А мы толькі дасылалі інфармацыю об гэтых парушэннях. Нагадайце мне, калі я не памыляюся, калі ў Беларусі адмянілі чэмпіянат па хакеі, вы, здаецца, лічылі гэта все ж такі поспехам, так? Так, конечно, але все равно рашэнне прымала міжнародная федэрацыя хакея, так ці інакш, канчатковае рашэнне. Зразумела, што гэта рабілася на падставе парушэння правоў чалавека. Таму, як бы, што тычыцца, конечно, чэмпіянату свету па хакею, да, там як бы быў цвёрды заклік гэта мерапрыемства пераносіць, бо, ў прынцыпе, у той сітуацыі праводзіць мерапрыемства ў Беларусі, гэта было б злачынна. Увогуле, гэта была б дыскрэдытацыя нават не тое, што як бы ўсёй сітуацыі. Гэта была б дыскрэдытацыя канкрэтна хакея як віда спорта. Разумееце, калі б ён адбыўся гэты чэмпіянат свету ў Беларусі, гэта была б, конечно, катастрофа для самого хакея, для іншых хакея. Александр, за гэты 2 гады ад выбараў у Беларусі там адмянілі мноства розных спаборніцтваў, чэмпіянатаў, беларускія спартоўцы не могуць удзельнічаць у розных іншых спаборніцтвах. Скажыце, на вашу думку, гэта прынесла нейкі плён, і маю на ўвазе вось гэта, назовем это санкцыі супраць спартоўцаў? Конечно, конечно. Разумееце, што ўсе міжнародныя спаборніцтвы, яны в Беларусі праводзіліся выключна з адной мэтай. Гэта мэта легітымізацыі рэжыму Лукашэнка. Той же самый чемпионат свету по хоккею, это была уникальная пляцоўка, дарэчы, як і чемпионат Европы по велоспорте на треке. Бо чаму так упарта настойвалі на яго правядзенне? Бо гэта універсальная пляцоўка для міжнароднай легітымізацыі. Вы павінны разумець, што міжнароднае спаборніцтва гэта такое свята для прапаганды. Бо прыязджаюць міжнародныя інспектары, прыязджаюць міжнародныя дэлегаты, міжнародныя спартсмены.
там, да, з розных краін. Ось, да іх там выходзяць там чыноўнікі, выходзяць, не ведаю, сам Лукашенко, да, узнагароджвае іх і так далей. Все гэта робіцца на камеру, все гэта транслюецца. Гэта, ну, фактычна, як бы, вядзе да нармалізацыі сітуацыі. Чаму мы, як бы, вось так настойваем, да, на неправядзенні міжнародных мерапрыемстваў в Беларусі, бо у сітуацыі, калі у нас тысячы палізняволеных, калі у нас не спыняюцца палітычныя рэпрэсіі, праводзіць такія мерапрыемствы, гэта фактычна легітымізаваць всю гэтую справу. І гэта рабіць нельга ні ў якім разе. Тут размова не ідзе пра тое, што мы хацім нашкодзіць там нейкім спартсменам, там ні ў якім разе. Мы якраз таки выступаем за развіццё спорту ў Беларусі. Але ў гэтай сённяшняй сітуацыі, ну, гэта злачынна, гэта даць фактычна магчымасць рэжыму паказаць, што ёсць нейкая міжнародная супольнасць, якая прызнае, як бы, што ў Беларусі ўсё ў парадку, прыязджае на спаборніцтва. Вось, ну, для якой мэты это ўсё праводзіцца. Таму, як бы, наша пазіцыя, яна тут не змяняецца. Мы выдатна разумеем, што гэта чыста прапагандысцкія крокі, а не падзеі, якія спрыяюць проста развіццю спорту. Увогуле трэба разумець, што пакуль у Беларусі не зменіцца рэжым, пакуль у Беларусі не пройдуць дэмакратычныя празрыстыя выбары, мне здаецца, што казаць пра развіццё спорта, пра нейкія міжнародныя спаборніцтвы ў Беларусі будзе ўвогуле немагчыма. То бок развіццё спорта і суіснаванне з рэжымам Лукашенка гэта, ну, гэта немагчымыя, як бы, рэчы зараз. Вось, спорт пачнецца толькі тады, калі ў Беларусі зменіцца ўлада з дыктатарскай на дэмакратычную. Тады вось пачнецца нейкія такія зрухі ў включэнні ў міжнародны спорт, у правядзенні міжнародных спаборніцтваў у Беларусі. А так да этого моменту нічого не будзе. Александр, але калі гэта сітуацыя зацягнецца, ну, давайте не будзем зараз хаваць, што это можа быць некалькі гадоў яшчэ. То бок азначае, што спартоўцы, которые ўсё жыццё жывуць для таго, каб удзельнічаць у спаборніцтвах, каб заваёваць нейкія медалі, каб паказваць тое, што яны ўмеюць, яны не змогуць гэтага рабіць. Так тады пра якое развіццё спорту можа ісці гаворка? Ну, трэба разумець, што ўся краіна зараз фактычна ў палоне знаходзіцца, да, і нельга казаць, што ў спартоўцаў павінны быць нейкія прывілеі асобныя. Ну, тысячы людзей сядзяць у турмах, зламаныя лёсы, разбураныя сем'і, канфіскаваная маёмасць, там, да, мы ведаем, мы бачым, якія прысуды атрымліваюць людзі па 10, па 15 гадоў, да. Вось. І трэба разумець, што спартоўцы, яны не могуць быць асобна не ад усяго соцыуму. Весь соцыум зараз церпіць у Беларусі. Фактычна ўся краіна, як бы, церпіць а то, што адбываецца. І, ну, спартоўцы, яны таксама частка соцыуму. Павінны разумець, што, да, усе працэсы ўзаемазвязаны. Спорт не можа быць нейкай такой асобнай з'явай, ён інтэграваны ў сацыяльна-эканамічнае жыццё краіны. Гэта ўвогуле адлюстраванне сацыяльна-эканамічнага жыцця. Таму, калі мы глядзім на наш спорт, мы фактычна можам убачыць, як бы, тое, што адбываецца ў краіне. Гэта люстэрка грамадства. Ось. І натуральна, што, да, на гады спыняецца развіццё спорту, на жаль. І тут, ну, паспрыяць будзе вельмі няпроста. Альбо мірыцца з тым, што спорт будзе выкарыстоўвацца прапагандай, а ён будзе выкарыстоўвацца прапагандай. Ось, каб паказаць нармалізацыю, каб паказаць, што ніякія санкцыі тут нідзе не працуюць, каб паказаць, што дэмакратычная супольнасць прайграла, вось бачыце, з намі размаўляюць, нас дапускаюць, да нас прыязджаюць, мы тут сустракаемся на міжнародных форумах з усімі міжнароднымі там федэрацыямі, ўсё у нас добра, ўсё у нас файна, все ваши там намаганні, гэта ўсё марна. Ну, гэта таксама, як бы, ось спроба псіхалагічна, як бы, дамінаваць. І гэта таксама нельга дапускаць. Такая зараз, па сутнасці, ідзе такая ідэалагічная барацьба. Я, дарэчы, магчыма, вы бачылі ці чыталі гэтую дыскусію ў сацыяльных сетках сярод палітызаванай часткі грамадства. Я, можа, раскажу нашым гледачам, якія пра гэта, магчыма, не ведалі. Гаворка вядзецца пра вось пытанні гэтых санкцый, так, супраць уладаў, супраць Беларусі ў прынцыпе, што, магчыма, некае паслабленне з боку захаду, выкліча зноўніку, ці то адлігу, ці што, але, прынамсі, гэта палепшыць лёс палітвязню, магчыма, частка з іх выйдзе, калі частку гэтых санкцый адмяніць. Як вы ставіце да гэтага працэсу як кіраўнік фонду спартовай салідарнасці, ці такія, скажам, рука
не ведаю, як назваць это, так, далонь, высунутая з боку спартовых міжнародных арганізацый рэжыму, ну так это назовем, каб дазволіць ўсё ж такі ўдзел, ці гэта паспрыяе сітуацыі, магчыма, тых спартоўцаў, якія зараз знаходзяцца або за кратамі, або асуджаныя, або ўвогуле пад рэпрэсіямі? Думаю, ні ў якім разе не паспрыяе. Вось, гэта ілюзія насамрэч, што можна дамовіцца з рэжымам, што можна камусьці працягнуць руку і людзі выйдуць на волю. Гэта вялікая памылка, жаль. Так хочацца верыць, ну, свядомасць чалавека так працуе, нармальнага чалавека, бо мы успрымаем сябе як нармальныя, як бы здаровыя людзі з нармальнымі каштоўнасцямі. Але трэба разумець, што на тым баку людзі не з такімі каштоўнасцямі і не з такім уяўленнем пра свет і пра людзей. Ось, там гэтая працягнутая рука будзе ўспрынята проста як слабасць. Ось, і пачнуцца наадварот, пачнуцца яшчэ больш жорсткія працэсы. Ось, на жаль, это, кажу, хочацца верыць у адваротнае, але ў жыцці працуе ўсё інакш. Ось, таму яшчэ нюанс, што санкцыі спартыўныя, яны ўжо ўводзяцца за парушэнне алімпійскіх прынцыпаў, яны ўжо не ўводзяцца за тое, што там Беларусі там рэпрэсіі там адносна грамадства. Яны ўводзяцца за тое, што ідуць рэпрэсіі адносна менавіта прадстаўнікоў алімпійскага руху. Ось. Таму гэта рэакцыя, так ці інакш. Санкцыі гэта рэакцыя на дзейнасць. Таму калі не будзе дзейнасці, не будзе рэакцыі. Калі будзе паляпшэнне ў гэтай сітуацыі, ну, тады будуць здымацца санкцыі. Але ну, ніхто не пойдзе дамаўляцца з рэжымам, тым больш рэжымам Лукашенка, да? Ось, каб там, не ведаю, да, зняць пытанне санкцый. Бо ўжо такая сітуацыя даволі прынцыповая для многіх. Ну, наколькі я ведаю, размаўляю з людзьмі са спартыўнага свету, это ўжо даволі прынцыповая сітуацыя. Ось, на жаль, канешне, ёсць ахвяры, ёсць людзі са спорту, якія зараз, канешне, знаходзяцца за кратамі. Ось, але, ну, як бы пайсці на гандаль такі, ну, умоўна кажучы, да? Хаця хтосьці кажа, што гэта не гандаль. Але, ну, пайсці на такую угоду, гэта, ну, это фактычна як бы даць магчымасць рэжыму існаваць яшчэ болей. І, ну, выйдуць адныя людзі, сядуць іншыя. Это будзе просто такое пастаяннае кола бясконца. Ось. Тут, ну, трэба, ну, гэта не той метод, ну, з якім трэба падыходзіць. Тут трэба як бы не з наступствамі змагацца, а менавіта з прычынамі. І вось апошняе пытанне з гэтым, ці вы бачыце у, ну, прынамсі, у некаторых міжнародных арганізацыях некую палітычную волю да зняцця санкцый ці некай лібералізацыі гэтых санкцый спартовых супраць Беларусі? Ідуць спрэчкі, канешне, ідуць спрэчкі, ёсць суб'екты алімпійскія, так, якія выступаюць за зняцце санкцый, там ёсць пэўная логіка, дарэчы. Вось, не на зняцце санкцый, а на, ну, скарачэнне, будзем так казаць, потому што зараз фактычна ідзе як бы размова, ну, калі мы кажам, я пра расійскіх спартсменаў не буду нічого казаць, а калі мы кажам пра беларускіх спартсменаў, то фактычна дыскусія ідзе альбо пра поўны недопуск да алімпійскіх гульняў, альбо частковы допуск. Вось, фактычна будзе прынята рашэнне, магчыма будзе прынята рашэнне аб допуске па крытэрыях. То бок спартсмены, якія падпішуць антываенную дэкларацыю, спартсмены, якія заявяць там пра свае антываенныя погляды, яны могуць быць дапушчаны да алімпійскіх гульняў у Парыжы. Вось, такі частковы допуск, ён хутчэй за ўсё і будзе вось такой аптымальнай формулай, будзе такім нейкім кансенсусам як бы ўсёй гэтай сітуацыі. Вось. Ну, таму як бы тут як бы вось менавіта два варыянты, альбо поўны недопуск, альбо частковы допуск. Я думаю, тое самае тычыцца і расійскіх атлетаў, што там будзе частка людзей ўсё ж такі зможа прыняць удзел у алімпійскіх гульнях. Вось. Але, ну, зараз вось гэтай сітуацыі, якая здаралася з Надзяй Астапчук, з нашымі прысудамі, я не выключаю, што можа быць увогуле прыпыненне сяброўства НАК Беларусі ў міжнародным алімпійскім камітэце. Я не выключаю такого. Бо, натуральна, ўсю інфармацыю, якая вось адбылася за апошнія 2 тыдні, і вось апошнія з нашымі прысудамі, гэта пераслед удзельнікаў алімпійскага руху, а Беларускі фонд спартыўнай салідарнасці гэта прадстаўнікі алімпійскага руху. Вось, пераслед удзельнікаў алімпійскага руху, вось, гэта як бы, ну, даволі сур'ёзнае парушэнне. Таму эта інфармацыя таксама учора была накіравана у міжнародны алімпійскі камітэт Томасу Баху і таксама накіравана у
астатнія 48 еўрапейскіх нацыянальных алімпійскіх камітэтаў і у нацыянальны алімпійскі камітэт ЗША. Таму я думаю, што это будзе таксама рэакцыя пэўная. Дзякуй вялікі, Александр, вам. Я нагадаю нашим гледачам, што сёння маім госцем на сувязі праз скайп быў кіраўнік фонду беларускай спартовай салідарнасці Александр Апейкін, якога прысудзілі учора ў Менску да 12 гадоў пазбаўлення волі завочнай канфіскацыі маёмасці разам з Александрай Герасіменяй, былой кіраўніцай гэтага фонду. Для вас у празе працаваў я, Дмітрий Гурневіч, вы глядзелі канал Свабода Прэміум. Дзякуй за тое, што былі разам з намі. Бывайце і заставайцеся за свабодай.